Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаці, і я яго вядоўца Наста Печенькова. Кожны трэці мянчук гатовы з'ехаць з Беларусі праз палітыку. Кіберпартызаны атрымалі звесткі дзяржаўных апытанняў. Справаздача, што трапіла ў рукі кіберпартызану, датуецца 2022 годам. У ёй чыноўнікі пішуць, што сярод беларусаў пануюць міграцыйныя настроі, звязаныя з напружаннем адносінаў паміж уладамі і грамадствам. Значная частка сталічных жыхароў, 40%, мяркуе, што адносіны ўлады з народам характарызуюцца вострымі супярэчнасцямі. Неабароненымі ад самавольства чыноўнікаў лічыць сябе 43% рэспандэнтаў. Толькі 4% звязваюць надзеі на паляпшэнне свайго жыцця з мясцовымі ўладамі, 8% з цэнтральнымі. Вынікае запытання. У раздзеле, звязаным з эканамічнымі паказнікамі, аўтары справаздачы пішуць, што рэспандэнты скардзяцца на страты экспартнай выручкі менскіх прадпрыемстваў і зніжэння валавога рэгіянальнага прадукту. У Беларусі плануюць пачаць вытворчасць беспілотнікаў для Расіі. Іх будуць ствараць на базе верталётаў Ми-8 і К-32. Займацца стварэннем лятальных апаратаў будзе беларуская кампанія UVR. Цяпер яна прэзентавала першую адзінку гібрыднага беспілотніка «Дромі», створаную на базе верталёта Ми-2. Адзначаецца, што БПЛА атрымаў часовы сертыфікат лётнай прыдатнасці і праходзіць выпрабаванні на аэрадроме ва Ўздзенскім раёне. Паводле кампаніі «Дромі» будуць выкарыстоўваць для дастаўкі грузу ў нафтагазавым сектары, пры будаванні электралінію і ў інтарэсах службы МНС. Вырабленая дастатковая колькасць бартоў, якім можна даць другое жыццё, падоўжыўшы тэрмін эксплуатацыі з дапамогай канверсіі ў БПЛА. Таксама варта адзначыць, што мы шукаем стратэгічнага партнёра для вырашэння задачаў канверсіі менавіта цяжкіх БПЛА для рынку Расійскай Федэрацыі, то бок Ми-8, К-32 і іншых верталётаў расійскай вытворчасці. Прыярытэтнае пытанне. У Крамлі да канца лютага ратыфікуюць дамову гарантыю бяспекі паміж Расіяй і Беларусю. Пра гэта заявіў старшыня Дзяржаўнай думы Расіі Вячеслав Володин. Ва ўмовах выклікаў і пагрозаў, з якімі сутыкаецца саюзная дзяржава, пытанні пільнавання нашай агульнай бяспекі набываюць ключавое значэнне. Важна зрабіць усё для абароны суверэнітэту Расіі і Беларусі. Гэта залог паспяховага развіцця нашых краінаў і дабрабыту грамадзянаў. Дамову гарантыю бяспекі ў межах так званай саюзнай дзяржавы падпісалі летась у снежні. Дакумент дазволіў размясціць на тэрыторыі нашай краіны расійскую ядравую зброю, ды іншыя вайсковыя аб'екты. Паводле Лукашэнкі тое зроблена для, цытата, захавання суверэнітэту і незалежнасці Беларусі, а таксама гарантыю мірнага жыцця. Расія атакавала газавую інфраструктуру Украіны. Найбольш ад удараў шахедаў пацярпела Палтаўская вобласць. У прыватнасці мішэнню атакі стала кампанія «Нафтагаз». У выніку пашкоджання прадпрыемства без газу засталося 9 населеных пунктаў Палтаўшчыны. На прадпрыемстве адзначылі, што робяць цяпер усе неабходныя захады, каб стабілізаваць сітуацыю. Таксама па ўсёй краіне адбылося часовае аварыйнае адлучэнне электрычнасці. У Магілёве пачалі судзіць Александра Кандрычына, што летась абараняўся ад губазікаўцаў нажом. Яму пагражае прымусовае лячэнне. Александра абвінавачваюць у замаху на забойства, гвалце ў дачыненні міліцыянта і незаконным абарачэнні зброі. Працэс над магілёўцам вядзе суддзя Васіль Галкоўскі. 62-гадовага Кандрычына затрымалі летась 23 верасня. Паводле міліцыі два губазікаўцы ў цывільным падышлі да мужчыны дзеля прафілактычнай гутаркі. Той жа ў сваю чаргу нібыта пачаў адбівацца нажом і нанёс 2 удары аднаму губазікаўцу і 5 другому. Сцвярджаецца, што адзін з іх трапіў у рэанімацыю. Пазней у доме магілёўца правялі ператрус, падчас якога знайшлі розныя нажы, а таксама кнігі пра псіхалогію і выбуховыя прылады. Узброеныя сілавікі цягам 2 дзён праводзілі рэйды па клубах Мінску. На папулярных у Мінчыку вуліцах Зыбіцкай ды Кастрычніцкай шукалі наркотыкі. Рэйды праводзілі амапаўцы, а таксама атрад «Беркут» унутраных войскаў. Наведнікаў клубу даглядалі на забароненыя сродкі і правяралі пашпарты. Адзначаецца, што на Зыбіцкай у выніку рэйду нічога не знайшлі, толькі склалі пратакол на аднаго мужчыну, які, цытата, нецэнзурна лаяўся на адрес праваахоўнікаў. А вось на Кастрычніцкай сілавікі затрымалі 27-гадовага маладзёна з марыхуанай і 31-гадовую жанчыну, што ўжывала мефадрон. Электраэнергія падаражала. Урад падвысіў тарыфы амаль на 12%.
Як паведамляе тэлеграм-канал правительства Беларусі, для тыповай кватэры пры нарматыўным спажыванні падвышэнне складзе 4 рублі 51 копейку. Пры гэтым аплату паводле новых тарыфаў налічаць ужо за студзень. Раней Лукашенко падпісаў указ, згодна з якім з пачатку года выраслі цэны на ўсе камунальныя паслугі, за выключэннем ацяплення і падагрэву вады, прыкладна на 17 рублёў. А вось з чэрвеня падаражэюць і вада з цяплом, амаль на 4 рублі. Беларусаў чакаюць моцныя маразы. Слупок тэрмометра апусціцца да мінус 18 градусаў. Сіноптыкі прагназуюць самую марозную ноч з 15 на 16 лютага. Праўда, адчуюць гэта толькі жыхары ўсходняй Беларусі. У астатніх рэгіёнах будзе да мінус 10. Пры гэтым мінусовыя тэмпературы ў краіне застануцца да 18 лютага. У Мінздароўі заклікаюць быць вельмі асцярожным, бо ад неспрыяльнага надвор'я, у прыватнасці ад галалёдзіцы, пацярпелі ўжо больш за 7 тысяч асобаў. Лідарам у колькасці траўмаў стала Віцебская вобласць. Там да дактароў звярнуліся больш за 2000 чалавек. На гэтым я з вами развітваюсь. Заахвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм, QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.